Што магчыма і што трэба рабіць беларускім палітычным актывістам у цяперашніх умовах? Пра што варта прасіць заходніх партнераў, дабівацца вызвалення палітвязняў ці змены рэжыму? Пра ўсё гэта мы пагутарым у сённяшняй праграме «Пік свабоды». Тут Алексей Знаткевич. І у нас на сувязі прадстаўнік руху «Вольная Беларусь» палітолог Павел Вусаў і таксама прадстаўнік Святланы Ціхановскай у канстытуцыйнай рэформе і супрацы з парламенцкай супольнасцю Анатоль Лябедзька. Добрый дзень, спадарства. Добрый дзень. Я б хацеў на пачатку працытаваць гісторыка Александра Пашкевіча, які учора ў сваім фэйсбуку напісаў наступнае. Цяперашняя агульная кан'юнктура такая, што чым бы мы цяпер не займаліся, што ўнутры краіны, што за яе межамі, не ў нашых сілах наблізіць ні агульную перамогу, ні хоць бы ўвогуле якія перамены. І далей, перамены адбудуцца тады, калі для гэтага складзецца спрыяльная сітуацыя, а на гэта паўплываць мы ніяк не можам. Канец цытаты. Ну і далей Пашкевіч прапануе сістэмную працу на будучыню, каб можна было спрыяць пераменам, калі з'явіцца акно магчымасцяў. Я б хацеў найперш спытацца ў вас, спадар Вусаў, вы згодныя з такой ацэнкай, што цяпер любыя дзеянні палітычных актывістаў, людзей, якія называюць сябе палітыкамі ў выгнанні, не могуць наблізіць перамены? Я у дадзеным кантэксце абсалютна згодны з Александром Пашкевічам, хаця даволі часта мы спрачаемся адносна бягучых падзей, але калі мы кажам пра агульную кан'юнктуру, сітуацыю ў Беларусі, то, канешне, умовы адсутнічаюць дзеля таго, каб апазіцыйныя структуры, апазіцыя ў выгнанні і таксама супольнасць у самой Беларусі нешта магла змяніць у кантэксце змены рэжыму, у кантэксце дэмакратызацыі ў самой краіне, бо рэжым на сённяшні дзень стабільны, ён вынішчае усе магчымыя спробы, не толькі ўнутранай актыўнасці, але падрывае таксама і знешнюю актыўнасць апазіцыі, спрабуе дыскрэдытаваць ад часу да часу даволі паспяхова, калі мы прыгадаем кейс Мельнікавай. Таму у інстытуцыянальным плане, у плане перспектыў, у плане, скажем так, стварэння нейкай маральнай, ідэалагічнай прываблівасці, беларуская дэмакратычная супольнасць у замежы можа працаваць менавіта толькі ў гэтым кірунку, быць падрыхтаванай у сістэмным плане, у рэсурсным плане, дзеля таго, калі створацца адмысловыя варункі для змены сітуацыі ў Беларусі, альбо адбудзецца змена сітуацыі праз нейкае вонкавае ўздзеянне, каб хаця б паўдзельнічаць у працэсе трансфармацыі, бо таксама знешнія ўплывы ці змена пасля смерці Лукашенка ці ў выпадку іншых крызісных з'яваў у Беларусі зусім не азначае, што гэта адкрывае брамы, вокны для дэмакратычнай трансфармацыі. Гэта можа быць, скажем так, цягучая, плавучая аўтарытарная трансфармацыя, якая не абавязкова прывядзе да дэмакратызацыі Беларусі ці да яе вызвалення. Дзякуй, спадар Павел. І, спадар Анатоль, вам тое ж самае пытанне. Ці падзяляеце вы гэты падыход, што цяперашнія дзеянні палітычныя нічога не могуць нават наблізіць? Падаецца, што у нас сітуацыя блізкая да кансенсуса. Так, сапраўды, зараз палітычнае плато і няма нейкіх заўважных чыннікаў, якія б прагназавалі, што будзе нейкі рэзкі альбо пад'ём, альбо нейкае рэзкае падзенне. І я пагаджаюся з Пашкевічам наконт таго, што сядзець зараз на канапе – гэта неправільная стратэгія. Трэба рыхтавацца да таго часу, калі перамены прыйдуць. Мы не можам зараз спрагназаваць нейкую дату, але яны прыйдуць. І мы мусім быць гатовыя, і таму мы тут не толькі канстатуем, што ёсць плато, але і рыхтуемся да гэтых самых пераменаў. Для мяне гэта пазітыўная альтэрнатыва, гэта падрыхтоўка праекта Канстытуцыі новай Беларусі, гэта падрыхтоўка рэформаў, праектаў законаў, таму што яны не пішуцца на каленцы за адзін дзень ці за адзін тыдзень, да гэта патрэбна быць максімальна падрыхтаваным. Таму так, канешне, здараюцца пэўныя падзеі, якія ўсё ж такі больш-менш заўважныя. Напрыклад, вызваленне таго ж Сергея Ціхановскага
і яго унёсак быў даволі заўважным. Ён на кароткатэрміновую, як мінімум, перспектыву вярнуў Беларусь у міжнародную павестку дня, таму што пра беларускіх палітвязняў напісалі нават не пачулі і прачыталі, праглядзелі нават не дзесяткі мільёнаў там гледачоў, спажыўцоў інфармацыйнай прадукцыі, а сотні мільёнаў. І ўсе больш-менш заўважныя палітычныя фігуры выказаліся на тэму беларускіх палітвязняў у звязку з яго вызваленнем іншых палітвязняў. Таму здараюцца такія падзеі, якія на нешта ўплываюць у кароткатэрміновай перспектыве. Але гэта не пытанне пра перамены сістэмныя ўнутры самой Беларусі. Спадар Лябедзька, мы яшчэ пагутарым пазней пра вось тыя альтэрнатывы, якія вы і спадар Русаў прапануеце, чым можна займацца цяпер людзям, якія рэпрэзентуюць нейкія палітычныя рухі. Але вось якраз вы згадалі Сергея Ціханаўскага. Ён у першай сваёй прамове на сваім YouTube-канале «Краіна для жыцця» заявіў, што цягам 3 тыдняў можа нанесці магутны удар па лукашызме і яго прапагандзе. Вось я разумею, што паміж офісам Ціханаўскай і Сергеем Ціханаўскім ёсць розніца, і пра гэта заяўлялі і сама Святлана, і сам Сергей. Але тым не менш, як вы ацэньваеце вось гэтыя заявы і спробы цяпер правесці вось нейкую такую мабілізацыю людзей? Заўважна, што Сергей Ціханаўскі хоча заставацца ў палітычнай прасторы, быць важным актарам. І за гэта яго трэба падзякаваць за тое, што ён хоча быць чалавекам, які звоніць у звон, які будзіць людзей. Але разам з тым нам трэба прыняць да ведама, што ён 5 гадоў знаходзіўся у ізаляцыі і 3 гады ў рэжыме інкамунікада. Таму, калі на нашых гадзінніках сёння ліпень 2025 года, то я думаю, што ў Сергея Ціханаўскага ўсё ж такі час іншы, гэта 20-й год. І яму трэба нейкі час на адаптацыю, на разуменне таго, што здарылася за гэтыя 5 гадоў. Таму заявы, яны як бы прыцягальныя, і мы пра гэта гаворым. І гэта не толькі там рыса Сергея Ціханаўскага. І Трамп казаў, што за некалькі дзён закончыць вайну ва ўкраіне. Але на практыцы гэта адбываецца па-іншаму. Так што з аднаго боку мы бачым, што ён інвеставаў ужо ў тое, каб вярнуць Беларусь у міжнародную павестку дня, і дзякую яму за гэта. Што датычна вось гэтых заяў, якія вы агучылі, час зробіць іх больш, так скажам, люстэркава-адлюстраваным у часе. І я думаю, Ціханаўскі гэта зразумее з цягам часу. Я нагадаю нашим гледачам, што вы самі можаце задаць пытанні удзельнікам нашага эфіру цягам гэтай амаль гадзіны жывога эфіру. Калі гэта для вас бяспечна, калі ласка, пакіньце падабайку пад гэтым відэа, падзяліцеся ім, гэтак яго пабачаць больш людзей. І маё пытанне цяпер да спадара Вусава. Вы адрэагавалі на заяву Сергея Ціханаўскага, які скрытыкаваў беларусаў за тое, што тыя мала сабралі грошай на ягоную ініцыятыву, якраз на гэтую ініцыятыву нанесці магутны удар па лукашызме. І вы фактычна там паставілі знак роўнасці паміж Сергеем Ціханаўскім і офісам Святланы Ціханаўскай, напісаўшы, што на гэтым можна лічыць палітычную кар'еру і Сергея, і Святланы закончанай. Чаму вы ставіце такі знак роўнасці і чаму вы лічыце, што можна лічыць кар'еру закончанай? Справа ў тым, што Ціханаўскі па сутнасці не можа разглядацца адарвана ад офіса. І калі робіць такія заявы, то гэта азначае, што базуецца на нейкіх парадах, на нейкай камунікацыі з офісам. І таксама сувязі Ціханаўскага і Ціханаўскай пасля 2020 году і дзейнасць ад імя і заклікі ад імя і ў імя беларусаў, яны адбіваюцца не толькі на самом Сергеі Ціханаўскім, але таксама і на Святлане Ціханаўскай. І асабліва, калі гэта папулістычныя, абсалютна адарваныя ад рэчаіснасці заклікі да таго, чтобы нанесці нейкі магутны удар, які не быў нанесены на працягу 5 год, калі офіс Ціханаўскай, сама Ціханаўская мела даволі шырокую падтрымку ўнутры Беларусі з боку беларусаў, а таксама мела даволі моцную падтрымку
і фінансавую, і маральную, і палітычную у замежжы, на сённяшні дзень канцэнтруе і даволі моцныя фінансавыя рэсурсы, не былі ў стане зрэалізаваць такую палітыку, якая б хаця б некім чынам аслабіла рэжым Лукашенка, то што можа зрабіць Ціхановскі, тым больш ставячы на першае месца гэта збор сродкаў. Я выбачаюся, я вас пераб'ю, але вы лічыце, што любыя заявы Сергея Ціхановскага, яны так ці інакш інспіраваныя нейкімі парадамі з боку людзей з офісу Святланы? Безумоўна, яны ж павінны нейкім чынам дыскутавацца ці прапановвацца. Калі ён дзейнічае самастойна, адарвана ад офіса, я не ведаю, як тады ацэньваць дзейнасць Ціхановскага. Ён дзейнічае толькі ў імя самога сябе ў ўласных інтарэсах. Калі ён дзейнічае ва ўласных інтарэсах, гэта ў любым выпадку адбіваецца на апазіцыі, у тым ліку на офісе Ціхановскай. Бо ўсё ж такі это муж і жонка, ў любым выпадку нейкая індывідуальная актыўнасць, якая не кансультуецца з умоўна чалавекам, які называе сябе прэзідэнтам-электам, падрывае і аслабляе аўтарытэт Ціхановскай, бо такіх папулістычных заяваў на працягу 5 год беларусы наслухаліся вельмі шмат, але нават не ў гэтым пытанні, якія заявы ён робіць. Пытанне ў тым, што ён выставляе прэтэнзіі да беларусаў, што яны не назбіралі яму 200 000 еўра. І менавіта на гэтым грунтуецца крытыка, і гэта вельмі моцна абурыла не толькі мяне, а даволі вялікую колькасць беларусаў, асабліва тых, хто зараз знаходзіцца ва ўкраіне. І тут я не пагаджуся з спадаром Анатолем, які сказаў, параўноўвае Ціхановскага з Трампам. Трамп мог бы завершыць вайну за 3 дні, калі б рэалізаваў сілавы сцэнар, а не гуляў бы ў дыпламатыю. У ЗША дастаткова рэсурсаў, каб гэта зрабіць. У Ціхановскага і ў апазіцыі на сённяшні дзень такіх рэсурсаў проста няма. І гэта трэба разумець. І калі людзі кідаюцца абсалютна папулістычнымі заявамі, гэта толькі раздражняе беларусаў. Асабліва тых, хто разумее, як адбывалася палітычная барацьба і колькі гэта каштавала для беларусаў на працягу 5 год. І тут ужо так ці інакш гэта адказнасць офіса Ціхановскай, дарадцаў Ціхановскай, каб нейкім чынам абмяжоўваць такія памкненні Ціхановскага, каб нейкім чынам патлумачыць, што сітуацыя цалкам змянілася і не так лёгка, увогуле не тое, што сабраць нейкія грошы пад нейкія ініцыятывы, а дзейнічаць унутры Беларусі. Тут я лічу агульны правал офіса Ціхановскай, калі няма ніякай магчымасці ўплываць ці працаваць з Ціхановскай. То атрымоўваецца валюнтарызм, і чалавек робіць все, што пажадае, не разумеючы, якую шкоду ён наносіць агульна для дэмакратычнай супольнасці. Спадар Анатоль, ці маглі б вы адказаць вас на гэтыя закіды? Па-першае, тое, што заявы спадара Ціхановскага так ці інакш па іх судзяць пра працу офісу, і што гэтыя заявы шкодзяць і іміджу офісу, і агулам ситуации у демократичных силах Беларуси? Конечно, любая особа, любой политолог, любой политик мае право на здагадки. Гэта яго суверэннае право. Але ёсць рэальнасці. І гэта рэальнасць была агучана ў прыватнасці і Сергеем Ціхановскім, які сказаў, што у яго няма планаў намеру умешвацца ў дзейнасць офіса Святланы Ціхановскай. То бок можна спрабаваць зараз зрабіць выгляд, што адбылося нейкае палітычнае вяселле Сергея і Святланы Ціхановскай, і іх палітычна пажаніць. Але прабачце, ёсць у іх шлюб грамадзянскі, гэта сям'я і гэта там прыватная іх сфера. Што датычна да палітыкі, то Сергей Ціхановскі на сённяшні дзень не з'яўляецца чальцом офіса Святланы Ціхановскай. І гэта азначае, што перакладваць нейкую там адказнасць за каманду Святланы Ціхановскай, за дзейнасці Сергея Ціхановскага, гэта просто, прабачце, вольная трактоўка таго, што адбываецца. Давайте ўсё-такі рэагаваць на тое, што гавораць палітыкі, а не гаварыць за іх і прыдумваць. Па-другое,
Ну, аналогии с Трампом абсолютно яны тут да месца, тому что гэта быў пункт перадвыбарчай праграмы Трампа вырашыць пытанне вайны за некалькі там гадзінаў, нават не дзён. Але мы бачым, што заявы і практыка яны адрозніваюцца. Па-другое, я б так упрошана не трактаваў бы тое, што сказаў Сергей Ціхановскі. Ну, удар ён нанёс. Пытанне якой там магутнасці. Але, прабачце, ён сваімі заявамі, сваімі дзеянні зрабіў больш, чым многія палітычныя арганізацыі і структуры за дзесяцігоддзі апошнія, к мінімум за 20 гадоў. Я яшчэ раз падкрэсліваю, што ён вярнуў Беларусь у міжнародную павестку дня. І калі, прабачце, 10 мільёнаў толькі гледачоў аднаго нямецкага канала глядзяць за перадачай, чуюць пра палітычных палітвязняў у Беларусі, фармуюць грамадскую думку, то гэта важна. І мы бачым, што гэты удар быў усё ж такі адчувальны. Ён не зрынуў рэжым, але ён заставіў Лукашенка падчас яго публічных заяваў гаварыць пра Ціхановскага, апраўдвацца і гэтак далей. То бок гэта не прайшло міма і Александра Лукашэнкі, з якім наўпрост звязаны беларускі рэжым. Ну і апошняе тут, ну ведаеце, я думаю, што некаторым трэба падумаць пра перакваліфікацыю, таму што пра палітычнае пахаванне там і Святланы Ціхановскай, і зараз Сергея Ціхановскай я чую апошні год. Заявы ёсць, але тым не менш, літаральна учора Святлана Ціхановская і Сергей Ціхановскі сустракаюцца з прэзідэнтам Нямецчыны Штайнмаерам, сустракаюцца з Наўседай, бліжэйшыя планы там распісаны на некалькі бліжэйшых месяцаў, то бок палітычнае пахаванне неяк адкладваецца ўсё далей і далей. Таму я б сканцэнтраваўся лепш, што мы можам зрабіць разам, а не спрабаваць там танчыць на нейкіх неудалых заявах таго ж Сергея Ціхановскага. Хацеў бы проста звярнуць, што ў адной сітуацыі мы паступаем так, а ў такой жа сітуацыі мы рэагуем па-іншаму. Ну, калі у Святланы Ціхановскай вырываюць з кантэкста там пра мудрага Пуціна, то Зянон Станіславович, каментуючы дзеянні Трампа, калі ён называе Пуціна мудрым... Спадар Анатоль, я выбачаюся. Давай, мы яшчэ вернемся, можем абмеркаваць і спадара Зянона Пазняка, але я б хацеў завяршыць вас з гэтай тэмай, таму што вы згадалі якраз учорашнюю сустрэчу з прэзідэнтам Нямецчыны, са спадаром Штайнмаерам, і там у паведамленні офісу Святланы Ціхановскай гаворыцца, што вось каманда Святланы Ціхановскай сустрэлася з прэзідэнтам Нямецчыны. І на фота Святлана і Сергей Ціхановскія. То бок вось удакладніць, ці можна лічыць Сергея Ціхановскага ўсё ж такі часткай каманды Святланы Ціхановскай цяпер? Ці ўваходзіць ён у гэтую каманду? Бо ў афіцыйным паведамленні офісу, так, калі чалавек звычайны глядзіць, ён бачыць, што Сергей ўжо ёсць часткай каманды. Вось ці можна так лічыць? Я думаю, што на гэта пытанне адкажу ў бліжэйшы час сам Сергей Ціхановскі. Потому что я докладно еще раз скажу по терминологии. Ён не частка офиса Святланы Ціхановскай. Это те люди, которые отказывают за дзеянні Святланы Ціхановскай, что робится, какие заявы, какие дзеянні и так далее. На конт команды я так само говорю, что я там не сижу в офисе, але я частка команды Святланы Ціхановскай, потому что я поделяю и ее стратегию, и ее планы дзеянняў. Я думаю, что Сергей Ціхановскі у ближайший час вызначыцца з накірункамі сваёй дзейнасці. Пакуль для мяне выглядае так, што ён можа канцэнтравацца на нейкіх моцных інфармацыйных ресурсах і на спробах працаваць з беларусамі як унутры краіны, так і за межамі. Быць такім звонам, які будзіць беларусаў. Але падкрэсліваю, я б гэта аставіў за самім Сергеем вызначыцца, ці ён чалец каманды, ці можа частка дэмакратычных сілаў, якая выконвае нейкую адну ці некалькі спецыфічных функцый, але яны скіраваны на галоўную мэту зрынуць гэты рэжым, вярнуць Беларусь да дэмакратыі і еўрапейскай перспектывы. Дзякуй. Я нагадаю, што у нас на сувязі
прадстаўнік офісу Святланы Ціхановскай, дакладней прадстаўнік Святланы Ціхановскай у канстытуцыйнай рэформе і супрацы з парламенцкай супольнасцю Анатоль Лябедзька і прадстаўнік руху «Вольная Беларусь» палітолог Павел Вусаў. Вы можете самі задаць пытанне нашым гасцям у каментарах пад гэтай трансляцыяй. Калі для вас гэта бяспечна, падзяліцеся гэтым відэа, паставце там лайк, гэтак яго пабачыць больш людзей. І вось мы бачым ўжо некалькі каментараў, і адзін з іх, Сергей Ванінскі, пакуль мільёны беларусаў працуюць на ўзурпатара, снабжаюць яго рэсурсамі, плацяць яму падаткі, палізняволеныя будуць у турмах і ніякага вакна магчымасцяў не будзе. Вось я б хацеў абодвум вам задаць пытанне. Спачатку вам, спадар Павел, вось ці можна нейкім чынам наблізіць гэтае акно магчымасцяў, зрабіць так, каб беларусы не працавалі на ўзурпатара, не плацілі падаткі, так бы мовіць. Ці гэта все немагчыма, і тады, калі не, то якія альтэрнатывы для палітычных рухаў, у тым ліку палітычных рухаў у выгнанні? Ну, паслухайце, жыццё працягваецца, мільёны беларусаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, вымушаны выжываць і вымушаны адаптавацца да той сітуацыі, якая склалася. Гэта, па сутнасці, на сённяшні дзень можна казаць, што сфарміраваўся новы палітычны кантракт паміж грамадствам і рэжымам. Кантракт, які функцыянуе на аснове рэпрэсіяў збольшага, бо любая актыўнасць, яна падаўляецца. І на сённяшні дзень унутры краіны, па сутнасці, няма ніякіх рэсурсаў і магчымасці нейкім чынам супрацьстаяць сістэме. Такія магчымасці былі ў 2020 годзе, яшчэ трошачкі яны былі ў 2021 годзе, на сённяшні дзень іх, па сутнасці, няма. Што можна зрабіць, каб яны з'явіліся? Ну, асновай для трансфармацыі ці для умоў па трансфармацыі з'яўляецца аслабленне Расіі у вайне з Украінай. Гэта адзіная прадумова на сённяшні дзень, якая можа паспрыяць аслабленню рэжыму, бо акрамя ўнутраных рэпрэсій сістэма функцыянуе з падтрымкай Расіі. Мы маем дачыненне з падвойнай акупацыяй з аднаго боку. Гэта рэжым Лукашенка, з іншага боку вайсковая стратэгічная прысутнасць Расіі ў Беларусі, якая не дазволіць на нейкую дэмакратызацыю краіны, не кантраляваную з боку, не тое, што дэмакратызацыю, трансфармацыю, там сыход Лукашенка, калі ён не падтрымліваецца Масквой, ці замену Лукашенка на кагосьці, все гэта будзе ў межах рабіцца расійскіх інтарэсаў. Таму аб'ектыўна, не без нейкага там папулізму і пафасу, заклікаць людзей на барацьбу ўнутры Беларусі, на нейкая там актывізацыя, гэта проста падстаўляць людзей. Літаральна падстаўляць, бо калі няма структур, калі няма дзейснага падполля, напрыклад, такое, якое было на Крыме акупаваным ці на Донецку, дзе дзейнічаюць на аперацыйныя арганізацыі, але гэтая дзейнасць, яна так ці інакш падтрымліваецца звонку. Я маю на ўвазе ГУР украінскі ці СБУ, якія арганізоўваюць, рэалізоўваюць паспяховыя аперацыі на тэрыторыі праціўніка. У беларусаў такіх вонкавых структур, якія б маглі арганізаваць паспяховую дзейнасць, сабатаж на тэрыторыі Беларусі, не існуе. Усе больш-менш актыўныя механізмы, рэсурсы дзеяння, як план перамога, як беларускі гаюн, яны праваліліся з трэскам і з вялікімі стратамі для беларусаў унутры краіны. Хаця на пэўным этапе мелі пазітыўны эфект, узгадаць тых жа самых рэйкавых партызан, не маштабны, не сістэмны, але кропкавы мелі. Тым не менш, негатыўны эфект пасля таго, як абрынуўся план перамога, ці былі скачаныя рэсурсы, інфармацыя з беларускага гаюна, канешне, скончыліся шырокімі маштабнымі рэпрэсіямі. Рэальна сістэмных і рэальных вынікаў дасягнута не было аслаблення рэжыму, але удар па актыўнасці ўнутры краіны быў нанесен. Таму, што застаецца на сённяшні дзень, калі мы кажам пра беларусаў унутры Беларусі, гэта дзейнічаць ва ўмовах бяспекі, дзейнічаць настолькі, насколькі гэта магчыма, пры ўмове, што такая актыўнасць, збор інфармацыі
ці нават умоўны сабатаж, раскідванне ўлётак не нашкодзяць асабіста тым групам, якія гэтым займаюцца, і не прывядуць да арышту ці да пашыраных рэпрэсій у дачыненні да тых людзей, якія там дзейнічаюць. А што тычыцца адносінаў эміграцыі, палітычных колаў эміграцыйных у дачыненні да беларусаў унутры краіны, то гэта рабіць усё, каб гэты актыў захаваць на перспектыву. Бо калі будзе зачышчана ўся прастора і ўнутры Беларусі не будзе нейкай актыўнай праслойкі, но то змены не наступяць. Эміграцыя змены ў Беларусі не зробіць. Эміграцыя рэвалюцыю ў Беларусі не зробіць, бо яна гэтага не зрабіла за 5 год, а наступныя 5 год, ну, гэта будзе вось разлад яшчэ большы дэкаданс, канфлікты ўнутраныя. Ну, так, зараз мы бачым актыўнасць в асноўным накіраваная на паездкі, на візіты, якія для Беларусі, па сутнасці, на сённяшні дзень нічога не даюць. З кім бы там не адбываліся гэтыя сустрэчы, не ў рэсурсным плане, не ў матэрыяльным плане, не ў перспектывах для Беларусі гэта нічога не дае. Так, для апазіцыі гэта, магчыма, захаванне нейкага прэстыжу, але ў рэальнай практычнай значнасці для беларусаў гэта ніяк не адбіваецца, рэпрэсіі працягваюцца, людзі сядзяць у вязніцах, і Захад нічога з гэтым зрабіць не можа, акрамя нейкай гульні з Лукашэнкам, тое, што рабіла адміністрацыя Трампа. Спадар Лябедзька, я б хацеў, каб вы адказалі на гэты закід, што, маўляў, ніякія сустрэчы нічога не даюць, нават калі гэта сустрэчы на высокім узроўні з заходнімі палітыкамі. І таксама адказалі на пытанне, якія альтэрнатывы вы бачыце для дзейнасці беларусаў як унутры краіны, гэтак і за межамі краіны. Пагаджуся з канстатуючай часткай Паўла у апісанні сітуацыі, але не з высновамі, ці не з усімі высновамі. Так, сапраўды, трэба працаваць на змяншэнне уплыву Пуціна, змяншэнне градуса страха і змяншэнне фінансава-эканамічнай залежнасці беларусаў ад рэжыма. Гэта вось тыя 3 ножкі стула, на якім сядзіць беларускі правіцель. І калі магчыма змяншэнне, то на гэта і трэба працаваць. Што датычна высновы, ну, канешне, я не пагаджуся, што перамены ў Беларусі гэта выключна адказнасць беларусаў унутры Беларусі. Перамены прыйдуць якраз за кошт сінергіі беларусаў, якія унутры Беларусі, і беларусаў, якія ў замежжы, і міжнароднай супольнасці. То бок перамены прынясе шырокая кааліцыя па Беларусі. Канешне, можна было б сказаць, што беларускае пытанне вырашаецца сёння там у Менску, Гомелі ці Жабінцы, але трэба прыняць да ведама і падзеі, якія мы наглядаем ва ўкраіне. Это азначае, што нам патрэбны хаўрус не толькі саміх беларусаў, але і нашых партнёраў з Брюсселя, з Варшавы, з Вільні, з Берліна. І на гэта трэба арыентаваць нашу працу. А вось калі мы зыходзім з гэтага, што стратэгічна нам патрэбны такі хаўрус, такі звяз, то натуральна, што ўсе сустрэчы, якія сёння адбываюцца, якія будуць заўтра, яны вельмі важныя. Таму што вы не пабудуеце хаўрус, калі у вас няма камунікацыі, стасункаў з палітыкамі, якія прымаюць рашэнні, стратэгічныя рашэнні ці бягучыя пытанні. Зноў жа не пагаджуся, таму што это аправяргае і практыка, і сам займаюся некаторымі пытаннямі па парламенцкай супрацы, менавіта праз кантакты, праз камунікацыі, праз сустрэчы, праз самыя разнастайныя камунікацыі мы добіваемся таго, што вырашаем пэўныя пытанні, якія закранаюць інтарэсы беларусаў і за межамі, і тых, хто знаходзіцца ўнутры. І такіх пытанняў велічэзная колькасць. Вось зараз мы тут размаўляем, а заўтра Святлана Ціхановская сустракаецца з міністрам унутраных спраў Літвы. І там будуць абмяркоўвацца канкрэтныя пытанні, якія датычаць і інтэграцыі беларусаў тут у Літве, якія датычаць памежжа, таму што ўсё роўна тысячы і тысячы беларусаў едуць да сваіх сваякоў тут, і гэта сувязь патрэбна. Калі у вас не будзе такіх стасункаў, такіх камунікацый, то, выбачайце, гэта будзе рэальны тупік. Таму апісанне сітуацыі у цэлым, я тут пагаджаюся з Паўлам, але
мы не павінны быць пасіўны у нашай працы зараз у замежжы. І гэта якраз беларусы знутры не зробяць. Тут павінен быць пэўны падзел адказнасцей, хто за што адказвае. Спадар Анатолій, я хацеў бы дадатак яшчэ спытацца ў вас пра менавіта тыя пасланні, якія, у тым ліку і Святлана Ціхановская, робіць падчас сустрэчаў з заходняй аўдыторыяй. У часопісе, дакладней, інтэрнэт-выданні амерыканскім «Палітыка» выйшла гутарка з ёй, і там думку, якую вынеслі журналісты, гэта тое, што прэзідэнт ЗША павінен захоўваць ціск на Александра Лукашэнку, і я працытую: «Лукашенко павінен быць пакараны, а не ўзнагароджаны», цытуе «Палітыка» Святлану Ціхановскую. Франак Вячорка ўжо пракаментаваў, што гэта, так бы мовіць, быў яе адказ на прапанову, што, можа быць, варта ўжо цяпер зняць санкцыі, і яна патлумачыла, што пасля вызвалення шэрагу людзей, новых людзей арыштоўваюць, затрымліваюць. Але тым не менш, наколькі, на вашу думку, вось правільна менавіта рабіць акцэнт на пакаранні Лукашэнкі і таксама на тым, што гэтая ўлада павінна быць змененая? Ці не больш прадуктыўна патрабаваць не патрабаваць, можа быць, прасіць у заходніх партнераў, каб яны ціснулі на Лукашэнку, каб вызвалялі людзей і спынялі рэпрэсіі, а не патрабаваць змены ўлады ў Беларусі? Бо там у тым самым матэрыяле «Палітыка» гучыць думка Святланы Ціхановскай, што пакуль Лукашенко ва ўладзе, міра ў рэгіёне не будзе. Видите, за офис вам отказали Светлана Тихановская и Франак Вячорка. Я тут могу добавить свой только особистый комментарий, директор Центра «Европейский диалог». На мой погляд, проблема крыху іншым. Проблема у тым, что на радарах Трампа пакуль няма Беларусі як суб'екта, як краіны. І гэта дыскусійна, відаць, пытанне, але ўсё ж такі, калі прыязджаў у Мінск не столькі за палітвязнямі, а колькі вырашаць пытанні, звязанымі з вайной. На вялікі жаль. Вось калі ў бліжэйшы час, чаго б я дабіваўся, каб Келах стаў спецпасланнікам не толькі па Расіі, але па Беларусі. Вось это азначала, што мы з'явіліся на радарах адміністрацыі Трампа. І гэта першы крок. Бо калі вас няма як суб'екта, то ўсё астатняе, ведаеце, носіць, можа, дыскусійны характар, але не практычны. І наша задача, каб Беларусь была у планах адміністрацыі. Яна сёння прысутнічае, Беларусь, у Кангрэсе США. Я про гэта магу таксама гаварыць адказна, так як у траўні быў у Вашынгтоне, мелі багата сустрэчаў у Кангрэсе, і там сапраўды ёсць людзі, якія разумеюць, што такое Беларусь у кантэксце рэгіянальнай бяспекі, што наколькі гэта можа быць важна і для Злучаных Штатаў Амерыкі. То бок у нас там ёсць хаўруснікі, на якіх мы можам апірацца. А калі гаварыць стратэгічна, гэта ўжо відаць у звязку з пытаннем палітычных вязняў, тут, канешне, мае рацыю Светлана Тихановская, калі мы заходзім з таго, што некаторыя робяць такі націск, што 300 чалавек памілаваны. Гэта праўда, але і праўда у тым, што за гэты час больш за 2000 чалавек зноў пасаджаны ў турмы. І гэта дыскусія, а ці можа быць воўк вегетарыянцам. Таму стратэгічна так трэба мяняць прыроду рэжыма. Прыроду рэжыма. Вось калі будзе не дыктатура, якую публічна пушыць і Лукашенко сам асабіста, і яго прапагандысты, а замест гэта будзе іншы рэжым, дэмакраты гэта самае лепшае, але нават нейкі прамежкавы, вот да гэтага трэба імкнуцца. Бо калі не ставіць такую стратэгічную мэту, то мы ўсё ж такі заблытаемся паміж трыма соснамі. Але пакуль, падкрэсліваю, трэба вырашаць і тактычныя задачы, таму што ідзе жыццё, і гэтым жыццём жывуць мільёны беларусаў. І у іх ёсць запыт не толькі на вырашэнне гэтай стратэгічнай задачы, але і на тыя праблемы, з якімі яны сутыкаюцца. Таму тут мусіць быць сінергія стратэгічнай мэты і паўсядзённых задач, выклікаў, з якімі мы сутыкаемся штодня. Я нагадаю, што вы самі можаце задаць пытанні ўдзельнікам нашага жывога эфіру у каментарах пад гэтай трансляцыяй. Калі для вас гэта бяспечна, падзяліцеся гэтым відэа, паставце лайк, гэтак яго пабачаць больш людзей. І я хацеў бы спытацца ў Паўла Вусава, але я б хацеў задаць пытанне, якое
фактично каментар адной з нашых глядачак. Наталья Ралінская піша: «Унутры Беларусі зрабіць нешта вельмі складана, ці нават немагчыма, застаецца толькі адно – ціск звонку. Інакш які план? Чакаць, пакуль труп ворага праплыве?» Спадар Вусаў, вось як вы лічыце, які мусіць быць гэты ціск звонку? Ну, послушай, это пытанне можна звязаць з каментаром і выказваннямі Ціхановскай, якія, лічу, абсалютна безадказныя і не звязаныя з рэчаіснасцю. Няма у Захада на сённяшні дзень ніякіх рэсурсаў змяніць рэжым Лукашенка. Няма. Нават калі ўвядуць эмбарга. А гэта эмбарга гандлёвая, зачыніць межы, яны хутчэй задушаць беларусаў. Вось спадар Лябедзька узгадваў пра нейкія дыскусіі ў сейме Літвы з міністрам замежных спраў. Беларусы як былі дыскрымінаваныя, як лічыліся пагрозы для нацыянальнай бяспекі, так і лічыцца. Як межы для беларусаў на ўезд на сваіх машынах былі зачыненыя, так і на сённяшні дзень застаюцца зачыненымі. Неважна, гэта звязана з міграцыйным крызісам ці проста з адносінамі з беларусаў. На сённяшні дзень на палітыку знешнюю ані Польшчы, ані Літвы офіс Ціхановскай ніякага ўплыву не мае, асабліва калі тычыцца інтарэсаў беларусаў. Другі момант, вяртаючыся да пытання таго ціску, які ён павінен быць. Ну, няма інструментаў на сённяшні дзень у Еўропе, каб арганізаваць такі палітычны ці стратэгічны ціск на рэжым Лукашенка. Яго не было ніколі. Бо адзіным інструментам змены рэжымаў з'яўляецца вайсковая інтэрвенцыя ці гуманітарная інтэрвенцыя, якая там, скажем, пры пэўных акалічнасцях, як гэта была аперацыя «Бура ў пустыні», потым яшчэ адна аперацыя ў Іраку, якая прывяла да звяржэння рэжыма Саддама Хусейна, ці аперацыя ў Лівіі з удзелам Захаду, так і НАТО, калі быў зрынуты Муамар Кадафі. Інных механізмаў проста не існуе. Ну, акрамя рэвалюцыі ўнутры самой краіны, узброенага паўстання, на якое таксама ўнутры Беларусі рэсурсу няма, ну і таксама для узброенага забеспячэння такой рэвалюцыі ніхто на Захадзе дзейнічаць не будзе. Таму трэба адкінуць гэтыя ілюзіі, гэты пафас, ён шкодны. Ён прыводзіць да таго, што Лукашенко, безумоўна, раздражняецца і прыспешвае працэсы рэпрэсій. Тут таксама спадар Лябедзька узгадваў, што такі удар моцны быў нанесены па Лукашенка, што ён вымушаны быў узгадваць некалькі разоў Ціхановскага. Я давяду да вядомасці спадара Лябедзька, калі ён не ведае, і да офіса, што ёсць две групы ў атачэнні Лукашенка. Гэта умоўныя квазілібералы, якія кажуць, даводзяць до Лукашенка, ну давайте, можа, нейкім чынам адбудуем адносіны з Захадам, дыпламатычныя стасункі, вось выпусцім некалькі чалавек, ну і Захад пойдзе нам насустрач, адновіць дыпламатычныя стасункі з Беларусю, нейкая адліга наступіць. Так, як гэта было до 2020 году, можна гэта называць вучнямі Макея. І ёсць другая група сілавікоў, якая ўвесь час даводзіць Лукашенка, што не трэба рабіць ніякай адлігі. Бо людзі выходзяць, вы іх адпускаеце, у тым ліку адпусцілі Ціхановскага, а ён вас называе мразью, ён кажа, прызывае да новых санкцый, не трэба ніякай лібералізацыі, не трэба нікога выпускаць. Трэба, каб апазіцыянеры і так званыя свядомыя і змагары гнілі ў вязніцах. Вы гэтага хаціце? Калі вы прызываеце да далейшага ціску, калі ўласна рэсурсаў няма, каб людзей працягвалі забіваць у вязніцах, не выцягваць іх праз тое, што зрабіў Кэлах, праз нейкую дыпламатыю, праз нейкія дамовы, праз нейкія перамовы. Проста на сённяшні момант іншых магчымасцяў няма не змяніць сітуацыю ў Беларусі. Не прымусіць Лукашенка выпусціць. Толькі праз нават не дыалог, это назваць дыалогам немагчыма, праз такі гандаль, які быў зрэалізаваны Злучанымі Штатамі Амерыкі, крок па кроку проста ратаваць людзей, а не заяўляць пра нейкія абсалютна адарваныя ад рэчаіснасці прызывы зрынуць, змяніць рэжым Лукашенка. Ніхто гэтага зрабіць не зможа. Спадар Вусаў,
мы дамо адказаць спадару Лябедзьку неўзабаве, але я хацеў бы у вас удакладніць. Па-першае, з вашых словаў вынікае, што вы лічыце, што амерыканская адміністрацыя дала Лукашэнку, так бы мовіць, нейкія пернікі, пра якія мы, магчыма, не ведаем, нечым яго заахвоціла на гэтае вызваленне людзей, наколькі я зразумеў з вашых словаў. І вось адзін з... Публічна заяўлена адміністрацыя Трампа, што калі Лукашенко пойдзе на саступкі, то США готовы ослабить санкции. Это было заявлено месяц и полтора до приезда Келлога. Про готовность змягчить санкции адносно до некоторых предприемстваў и вернуть, аднавіць дыпламатычныя стасункі, вернуть амбасадара у Беларусь. Вось гэтыя две абяцанкі, якія былі дадзеныя Лукашенко, и гэта, конечно ж, прывяло до вось такога кроку, які мы побачылі. Ну так, але нічога з гэтага пакуль не адбылося. Магчыма, што гэта адбудзецца ўзамен на нейкія дадатковыя вызваленні, на нейкую дадатковую лібералізацыю. Але вось пытаюцца у вас наведнік, які падпісаўся Аўрэліо Бандерас, пытанне спадару Вусаву, што бы ён зрабіў на месцы Ціханаўскай тады? Па-першае, я не на месцы Ціханаўскай, а па-другое, тое, што на сённяшні дзень, да чаго заклікае вольная Беларусь, гэта якраз такі гуманітарны падыход у дачыненні да Беларусі, бо санкцыі, яшчэ раз падкрэслю, нават калі пагоршыць сітуацыю ўнутры Беларусі, крытычна, эканамічна пагоршыць сітуацыю ўнутры Беларусі, не зменяць рэжыму, не зменіць яго рэпрэсіўнай сутнасці. Ён застанецца такім, якім ён на сённяшні дзень ёсць, пакуль існуе Лукашенко і пакуль трымае ўладу. А змяніць уладу і змяніць гэты рэжым эканамічнымі сродкамі проста немагчыма. Не існуе такіх прыкладаў, калі выключна эканамічным ціскам змяняліся рэжымы. Не рэжым у Іраку, не рэжым у Югаславіі не быў зменены эканамічнымі ціскамі, не рэжым на Кубе не быў зменены эканамічным ціскам, а толькі праз нейкія працэсы інтэрвенцыі, якія былі зроблены таксама непаспяхова, калі мы кажам пра Кубу. Але інтэрвенцыя вайсковая ў Югаславіі прывяла да зрынання рэжыму Мілошавіча, я ўжо ўзгадваў Ірак і ўзгадваў ужо Лівію. І такім чынам на сённяшні дзень мы можам санкцыі прыцягваць, уводзіць, але пагадзіцца з тым, што людзі будуць паміраць у вязніцах, іх будуць рэпрэсаваць і гэтак далей. Мы таксама можам пагадзіцца і пагаджаемся з тым фактам, што адмысловы нейкі там дыялог, гандаль не зменя таксама сутнасці рэжыму. Ён застанецца рэпрэсійны, але прынамсі выцягне людзей, так як выцягнулі Ціханаўскага і іншых, з тых жудасных умовах. Так будуць з'яўляцца новыя рэпрэсаваны. Так што, яны і так будуць з'яўляцца. Так што, пагадзіцца з тым, каб людзі, якія знаходзяцца і якім прысудзілі там па 10, 15, 20 год няволі, няхай яны застаюцца, не трэба выцягваць іх. Будзем чакаць, пакуль вось санкцыі гіпатэтычна прывядуць да нейкіх пераменаў, не прывядуць. Спадар Анатоль, ці маглі б вы адказаць на вось гэтыя разважанні, што лепш даць нешта Лукашэнку, каб ён, прынамсі, некага выпусціў з турмаў? Было закранута некалькі такіх дыскусійных момантаў Паўлам. Па-першае, калі прытрымлівацца яго стратэгіі, то на сённяшні дзень беларусы не маглі б уязджаць на сваіх аўтамабілях у Літву. Беларусы, калі б з'ездзілі часцей, чым 3 разы цягам нейкага часу, не змаглі б захоўваць сваё ВНЖ. Таму што, калі мы аналізуем сітуацыю, то яе трэба адпаведна правільна выдаваць і тлумачыць. Так, праблем шмат. І я думаю, што Павал добра разумее, з чым яны звязаны. Яны звязаны не з беларусамі, а звязаны з тым, што беларускі рэжым з'яўляецца саўдзельнікам вайны ва ўкраіне. Што беларускі рэжым пасадзіў прымусова, як тэрарыстычная арганізацыя, самалёт на сваю тэрыторыю. Што гэта звязана з якраз тымі самымі палітвязнямі. З гэтым, гэта чыннікі. Это не Ціханаўская прывяла, а менавіта беларускі рэжым. Але разам з тым, дзякуючы працы Святланы Ціханаўскай, яе каманды,
вот на сённяшні дзень беларусы на сваіх аўтамабілях, Павел, могуць уязджаць на тэрыторыі Літвы і выязджаць. Трэба толькі, каб у іх была нацыянальная літоўская віза. І дзякуючы апошняму рашэнню, якое мы дабіліся праз Сейм, праз гэтыя камунікацыі, пра якія Павел кажа, што яны нічога не даюць, вось зараз ужо некалькі выпадкаў, калі расіянам адмянілі ВНЖ, таму што прыняў Сейм такое рашэнне. А мы дабіліся таго, дзякуючы сваім камунікацыям, што гэта не распаўсюджваецца на беларусаў. Яны могуць ездзіць туды і назад столькі, сколькі ім патрэбна на сённяшні дзень. Гэта калі гаварыць словамі адказнасці, а не проста нейкімі гучнымі заявамі. Цяпер другое. Я не вялікі спецыяліст і не пазіцыяную сябе як спецыяліст па санкцыях. Але прабачце, на сённяшні дзень, гэта абсалютна відавочна, гэта адзінае ці адно з немногіх, што рэальна турбуе беларускі рэжым. І каб гэтых самых санкцый не было, то і не ўзнікла б ніякіх магчымасцей і для гуманітарнага трэка. Но мне гэта абсалютна відавочна. Трэцяе. Я не ведаю і не чуў з вуснаў там Келага і іншых пра тое, што яны нешта абяцалі беларускаму рэжыму. Я толькі чуў, што Келаг зрабіў заяву і рэфлексію на тое, што гаварыў Александр Лукашенко, што гэта не адпавядае рэчаіснасці, рэальнасці. Ён дэзаваяваў яго заявы, якія былі агучаны. Вось гэта я чуў. І мой аналіз, асабісты аналіз, нічого Лукашенку не абяцана, але пакуль для Лукашенка задавольваецца самым фактам прыезда Келага, таму што для яго ў бліжэйшай перспектыве важна стварыць уражанне ўнутры краіны, што ён вяртае сабе легітымнасць і суб'ектнасць. Яму гэта важна для яго электарата, адносна невялікага, але гэта важнае пасланне. Это важнае пасланне для яго сілавікоў, якіх узгадваў Павел, што, глядзіце, я моцна трымаюся, да мяне прыязджаюць амерыканцы. Пакуль вось на такім узроўні. Што будзе далей, паглядзім. Я ўжо агучыў, што для нас было б важна, каб мы сталі для адміністрацыі Трампа ўсё ж такі той краінай, да якой ёсць інтарэс, і мы на радары Трампа. Вось гэтага не адбылося, і на гэта трэба працаваць, выкарыстоўваючы і нашы магчымасці, і нашых хаўруснікаў у Кангрэсе Злучаных Штатаў Амерыкі. Ну, а і наконт вось этой пафаснасці, што там такое ўражанне, вось паслухаць і Паўла, што Святлана Ціхановская зранку да вечара думае, як гучней сказаць нешта пра рэжым Лукашэнкі. А я скажу іншае. Тое, што я наглядаю. Падчас усіх без выключэння сустрэчаў, а гэта цягам года тысячы сустрэчаў, Святлана Ціхановская гаворыць пра вызваленне людзей. І ніхто больш не інвестуе ў гэта, каб людзей адтуль выцягнуць. І гэта праўда. Таксама, як і праўда, што стратэгічна заявы, што трэба выцягваць людзей, але разумець, што толькі астаноўка рэпрэсій спыніць гэты канвеер, і людзі перастануць быць жывым таварам. То бок трэба гаварыць пра ўсю карцінку, а не вырываць нешта з кантэкста. Дзякуй, спадар Анатоль. Спадар Павел, я б хацеў все-таки у вас удакладніць. Вось вы сказалі, што рэжым не зменіцца ў любым выпадку, як да яго не стаўся. Там цісні, не цісні, вядзі з ім перамовы, не вядзі перамовы. Але, магчыма, спадар Анатоль мае рацыю, прынамсі, ў тым, што калі б не было санкцыяў, то рэжым увогуле не хацеў бы размаўляць, зусім не быў бы захвочаны. І, магчыма, калі б вы былі на месцы Святланы Ціхановскай і сустракаліся з заходнімі лідарамі, вы б прасілі іх, каб яны даносілі да Лукашэнкі такую думку, што трэба змяншаць рэпрэсіі. І за гэта ўжо хаця б можна даць нейкія паслабленні, у тым ліку санкцыях. Ці, на вашу думку, на яго паўплываць немагчыма ніяк ціскам, любым? Мы ж не можам ацэньваць, як бы было б, калі б было б інакш. Безумоўна, санкцыі, перш за ўсё, рэпрэсіі сталі вынікам крызісу 2020 году. Санкцыі як вынік гэтых рэпрэсіяў, і так мы ходзім па замкнёным коле. І не павінны вырашаць праблем абстрактных, а павінны зарыентавацца і сканцэнтравацца на вырашэнні сённяшняй сітуацыі. Ну, па-першае, давайце пра санкцыі.
Я, напрыклад, заўсёды быў і застаюся прыхільнікам таго, што персанальныя санкцыі цалкам павінны застацца і не быць датычныя да палітыкі вось гэтага так званага перагаворнага працэсу ці гандлю. Гаворка таксама не вядзецца пра зняццё санкцый супраць тых прадпрыемстваў, якія ўдзельнічаюць у сістэме расійскага ВПК і працуюць на расійскі ўзброены рынок. І трэці момант, санкцыі павінны быць змягчаны, і гэта не азначае беспаваротна адмененыя у дачыненні да тых прадпрыемстваў, якія з'яўляюцца нацыянальным скарбам Беларусі. Ну, той же там Беларусь-Каліць і Азот. Тым не менш, калі рэпрэсіі не спыняюцца і працягваюцца, вельмі лёгка гэтыя санкцыі знову ўвесці. Гэта не санкцыі, гэта не святая карова, як і адмена санкцый таксама не павінна быць абмежаваннем палітыкі ціску. Але калі мы бачым, што нейкія гуманітарныя размовы, прыезды, дыпламатычныя кантакты спрыяюць вызваленню людзей, то гэта мы павінны выкарыстаць. Як бы было б, калі не было б агульна санкцый, мы не ведаем. Ну, не было санкцый, напрыклад, до 2020 году. Не было, былі знятыя санкцыі ў 2014 годзе, цалкам былі знятыя санкцыі супраць рэжыма Лукашенка, і не было, па сутнасці, ніводнага доўгатэрміновага палітычнага вязня. Так, людзей затрымлівалі, былі рэпрэсіі ў 16-17 годзе супраць туніяцаў. Але як такой з'явы велізарнай, якую мы маем сёння, палітычных зняволеных не было. Хаця да 11, 12 і 13 году былі прадстаўнікі апазіцыі, якія ўтрымліваліся па велізарных тэрмінах, у тым ліку і Статкевіч, у тым ліку і Саннікаў і іншыя палітычныя дзеячы. Тым не менш, яшчэ раз падкрэслю, вось быў дыялог вельмі актыўны, святочны перыяд, можна так сказаць, шлюбны перыяд Захаду і Лукашенка, які скончыўся для Лукашенка драматычна. Так ці інакш, гэта быў залаты перыяд у развіцці аўтарытарнай Беларусі, на жаль, калі аўтарытарызм Лукашенка быў прыняты на Захадзе. Зараз такога немагчыма, у тым ліку, ну, не таму, што Лукашенка гэтага не жадаў. Якраз такі бы Лукашенка жадаў бы вяртання да 2020 году і вызваліў бы палітычных вязняў, калі можна было б аднавіць вось гэты перыяд да 2020 году, нават з тымі крызіснымі палітычнымі з'явамі, з якімі мы маем дачыненне. Але Расія гэтага не дазволіць. Расія не дасць магчымасці развярнуцца Беларусі. І таму сістэма рэпрэсій, яна будзе заставацца. Нават калі гэты будзе гуманітарны трэк, калі будуць нейкія кантакты гуманітарныя, ўсё роўна Расія будзе навязваць сваю палітыку. І мы бачым, што Лукашенка неахвоча ідзе на нейкія саступкі. Мы бачым гэта нават у пытанні з Андрэем Пачобутам ці ў пытанні міграцыйнага крызісу. На жаль, гэта факт. Дзякуй, я выбачаюся. Так, я выбачаюся, у нас застаецца менш за 7 хвілін для нашага эфіру. Я б хацеў задаць яшчэ вам абодвум адно пытанне, папрашу вас даволі коротка адказаць. Я хочу працытаваць зноўку гісторыка Александра Пашкевіча, які напісаў на мінулым тыдні такое. Я асабіста не ўпэўнены ў тым, што беларуская дэмакратычная супольнасць у цяперашніх умовах патрабуе напорыстага тараннага тыпу дзеячаў. Наяўнасць такіх лідараў крытычна важная тады, калі на нейкі, часцей за ўсё, непрацяглы час адчыняецца в акно магчымасцяў і важна з яго скарыстацца. Спадар Лябедзька, вы ў нядаўнім сваім інтэрв'ю казалі пра 90-е, што вось тады беларусы, маўляў, у 92-м годзе былі гатовыя, ім маглі штось змяніць, но не знайшлося вот такога лідара. А на вашу думку, Святлана Ціхановская ёсць такім лідарам, і яна здольная будзе скарыстацца наступным акном магчымасцяў, калі яно з'явіцца? Ну, калі мы пра напорыстасць, амбіцыйнасць і пра нейкае эго, ну, то гэта размова не пра Святлану Ціхановскую. Вось я, калі праектаваць на яе палітычны погляд, бачыў бы, ну, яе адной з кандыдатурак на пасаду прэзідэнта ў Новай Беларусі. Ну, у адпаведнасці ў рамках з тымі паўнамоцтвамі, як прапісана ў праекце Канстытуцыі Новай Беларусі. Што датычна вось такіх моцных, харызматычных лідараў, якія пачуваюць сябе добра на вуліцы, сярод вялікай колькасці людзей, так гэта пасуе якраз
Сергею Тихановскому. Але что тут же у нас нема такой магчымасці выписывать таких ці іншых лідараў на той ці іншы час. Это тое, что ёсць сярод нас. Я думаю, так, каб у 92-м годзе быў такі лідар, які пайшоў бы на барыкады, магчыма, і гэта было б якраз дапасавала. І гэта, магчыма, быў бы шанс. Што казаць пра сённяшні дзень? Я б гаварыў бы пра тое, што кожнаму трэба знайсці сваю нішу, вось сваю зону адказнасці. І каб праца ў гэтай нішы з гэтымі адказнасцямі працавала на стратэгічную мэту, на тое, каб Беларусь стала беларускім домам у еўрапейскім квартале, нармальнай краінай, дзе нармальны суд, дзе выбіраюць парламент, дзе выбіраюць прэзідэнта, дзе сама галоўнае гэта падаткаплацельшчык, гэта выбаршчык. Дзякуй, спадар Лебедзька, ваш адказ зразумелы. І я хацеў бы задаць пытанне крышку ў іншым спадару Вусаву. Ваш рух крытыкавалі за тое, што вось вы ў 2020 годзе указвалі на памылкі тых, хто ўдзельнічаў у пратэсце, але пры гэтым можна было пачуць, а чаму лідары вашага руху не ўзначалілі пратэст, калі яны ведалі, што рабіць. І ці ёсць такая магчымасць для наступнага патэнцыйнага акна магчымасцяў? Ці можа рух «Вольная Беларусь» даць лідараў, якія змогуць узначаліць змены ў Беларусі падчас новага акна магчымасцяў? Ну, па-першае, у 2020 годзе руху «Вольная Беларусь» не існавала як палітычнай структуры. Яно ўзнік значна пазней, пасля таго, як пачалася як структура вайна ва ўкраіне. Другі момант, чаму крытыкі лідараў як такіх у 2020 годзе якраз не было, былі рэкамендацыі з майго боку і рэкамендацыі з боку Зянона Станіславовича адносна неабходнай арганізацыі вулічных пратэстаў. І таксама былі прапановы з майго боку арганізаваць стацыянарны майдан. Але ўсе гэтыя прапановы, як і дзеянні людзей, якія знаходзіліся ў Беларусі, адкідаліся па той простай прычыне, што ў 2020 годзе ідэалогіі рэвалюцыі не было. Ідэалогія рэвалюцыі не была асновай для дзейнасці. Калі вы памятаеце, асноўны прызыў усіх амаль тых, хто з'яўляўся тады умоўна палітычнымі лідарамі, быў просты: мы не хотим як на Украіне. Мы не хотим рэвалюцыі, мы не хотим захопліваць нейкія будынкі. Усе сілавыя дзеянні — гэта правакацыя, мы павінны дамаўляцца. Усё па законе. Гэта былі словы з боку таго ж Максіма Знака, гэта былі адпіскі на мае прапановы арганізацыі нейкіх стацыянарных майданаў, у тым ліку ў рэгіёнах. То бок запыту на рэвалюцыю ў 2020 годзе не было. Таму гэта адна з тых прычын, чаму Лукашенка ўдалося ўтрымацца, бо таксама адной з хібаў і ілюзіяў было тое, што як толькі выйдзе на вуліцы 200-100 тысяч чалавек, Лукашенка спужаецца і пабяжыць, з'едзе з Беларусі. Вось такія былі чаканні. І любыя радыкальныя прызывы, любыя радыкальныя лідары, тым больш, што легітымізацыя пэўная і чаканне было ад тых лідараў, якія з'явіліся ў 2020 годзе, тая ж Калеснікава, тая ж Тихановская, яны успрымаліся б негатыўна, як, па сутнасці, і успрымаліся. Толькі пасля 21 года, уже ў 22 годзе пачалася змяняцца псіхалогія і разуменне таго, што вось гэтыя мірныя маршы, мірныя пратэсты, яны былі памылковыя. Дарэчы, усе мірныя пратэсты, у тым ліку у Грузіі, ні да чога не прывялі. Там, па сутнасці, ўлада прарасійская замацавалася, хаця былі сотні тысяч людзей, якія з кветкамі і ружамі хадзілі, тым не менш гэта прывяло для калапсу. Тое ж такая ж самая сітуацыя ў Сербіі. На сённяшні момант... Я выбачаюся, мушу вас перабіць, бо у нас уже заканчивается літаральна хвіліна застаецца. Ну і можем все ж таки узгадаць ранейшыя рэвалюцыі і ў Сербіі, і ў Грузіі, тая ж рэвалюцыя ружаў,
калісьці была магчымасць мірных пратэстаў, якія былі дастаткова паспяховымі. Але мы можам працягнуць гэтую гутарку ў каментарах пад гэтай трансляцыяй. Я нагадаю, што сёння нашымі гасцямі быў прадстаўнік руху «Вольная Беларусь» палітолог Павел Вусаў і прадстаўнік Святланы Ціханаўскай у канстытуцыйнай рэформе і супрацы з парламенцкай супольнасцю Анатоль Лябедзька. Тут быў Алексей Знаткевич. Калі для вас гэта бяспечна, падзяліцеся гэтым відэа, так яго пабачыць больш людзей. Заставайцеся са свабодай.